дай нам духа, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Все придите, я есть правдой, Єзусу хвала. Все придите, я есть правдой, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Я ваш пастир, поведу вас, Єзусу хвала. Я ваш пастир, поведу вас, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Святая мша, у якій ми удільничаємо, буде ахвярована у інтенції, знаної Пану Богу, інтенції ахвярадавці. На початку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай Эўхарыстыі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Падтрымлівай, Пане, Твоих верных и дары вечной добрынёй тых, хто прызнае Цябе стварыцелем і Панам. Аднаві дадзенае ім жыццё і захавай адноўленае праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Єремії. На початку панування юдейского короля Седекии у 4-й год и 5-й месяц сказал мне Анания, сын Азура, пророк з Гібеона, кажучи у домі Пана перед святарами і всім народом. Так каже Пан, могутців, Бог Ізраїля.
Я зламаю ярмо караля Бабілона. Яшчэ 2 гады, і я верну на гэта месца ўсё начынне з дома пана, якое Навуходоносор, бабілонскі кароль, забраў з гэтага месца і вывез у Бабілон. Таксама Еханію, сына Іахіма, караля Юды, і ўсіх палонных юдэйскіх, якія прыйшлі ў Бабілон, я верну на месца гэта. Кажа пан, бо я зламаю ярмо караля Бабілона. Тады прарок Єремія звярнуўся да прарока Ананія перад святарамі і ўсім народам, які стаяў у доме пана, і сказаў прарок Єремія: сапраўды, няхай пан зробіць так, няхай пан здзяйсніць твоє слово, што ты прарочыў, і верне з Бабілона на месца гэта начынне з дома пана і ўсіх палонных. Аднак паслухай тое слово, што я скажу вушам тваім і ўсяму народу. Прарокі, якія былі да мяне і да цябе з даўніх часоў, прадказвалі многім краінам і вялікім каралевствам войны, голад і мор. А прарок, які прадказаў мір, лічыўся сапраўдным прарокам, пасланым панам, калі спаўнялася прароцтва ягонае. Тады Ананія узяў ярмо з шыі Єреміі і зламаў яго, і сказаў Ананія перед усім народам: так кажа пан, за 2 гады я скіну з шыі ўсіх народаў ярмо Навуходоносора, караля Бабілона. А прарок Єремія пашоў сваёй дарогай. І пасля таго, як Ананія скінуў ярмо з шыі прарока Єреміі, пан скіраваў слова да Єреміі: ідзі і скажы Ананії, так кажа пан, ты зламаў ярмо драўлянае, але зробіш замест гэтага ярмо жалезнае, бо так кажа пан Бог магуцяў, Бог Ізраіля: я усклаў жалезнае ярмо на шыю ўсіх тых народаў, каб яны служылі Навуходоносору, каралю Бабілона, і былі падпарадкаваныя яму. Я падпарадкоўваю яму нават палявых звяроў. І сказаў прарок Єремія прароку Ананія: слухай, Ананія, пан не пасылаў цябе, але ты зрабіў, што гэты народ паверыў хлусні. Таму так кажа пан: вось я скіну цябе з паверхнасці зямлі, і сёлета памрэш ты. Бо абвяшчаў бунт супраць пана, і памёр прарок Ананія ў гэтым жа годзе, у 7 месяцы. Гэта слово Божие. Навучы мяне, пане, тваім пастановам. Навучы мяне, пане, тваім пастановам. Аддалі ад мяне шлях падману, і дай мне закон твой. Не забірай ніколі з маіх вуснаў слова праўды, бо спадзяюся на твае прысуды.
звернуцца да мяне тыя, хто цябе баіцца, і хто ведае твае сведчанні. Няхай маё сэрца будзе беззаганным у тваіх пастановах, каб не спазнаў я сораму. Навучы мяне, Пане, тваім пастановам. Пільнуюць мяне грэшнікі, каб загубіць мяне, але я разважаю над тваімі сведчаннямі, не ухіляюся ад тваіх прысудаў, бо ты вучыш мяне. Навучы мяне, Пане, тваім пастановам. Аллелуя, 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 аллелуя. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Аллелуя, Пан з вами. і з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала табе, Пане. Калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чоўне ў пустыннае места, а натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою. З гарадоў, выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі, і аздравіў хворых іх. Калі ж настаў вечар, яго вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэта, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». І ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў, 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў, паламаўшы, даў вучням хлеб, а вучні народу. А елі ўсе і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў, а тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Хвала табе, Христе. Дорогие браты и сестры, в сегодняшней литургии слова мы почули про заповедь пророка, про менавіта аб тым, што ён знішчыць уладу магутнага цара Навуходоназора. Менавіта сімвал гэтай улады, гэта сімвал няволі, у якую пападае чалавек. Можа, каб лепш нам было зразумела, трэба было б яшчэ звярнуцца да гэтага тэрміна няволя. Менавіта так ператлумачана ў Святым Пісанні, але больш адпаведны і ўласцівы тэрмін гэта рабства. Размова не ідзе пра якуюсьці, праўда, няволю, якуюсьці там абмежаванне. Не, гэта рабства. Гэта татальнае падпарадкаванне чалавека другому чалавеку. Народ Ізраілю быў у рабстве. Гэтых няволяў было досыць шмат. Калі мы зазірнем у стары запавет, то яны адна з адной змяняліся. І вось гэты сімвал няволі і сімвал улады вялікага, магутнага цара, якога Бог кажа, знішчу, гэта сімвал вызвалення чалавека. Фактычна, мы чуем пра тое, што Бог запавядае, што
можа вызваліць чалавека з кожнай няволі, у якую ён пападае. Відавочна, нам сёння зразумела, што рабства у адкрытай форме прынамсі няма ў свеце, хоць здараюцца якіясьці моманты, але гэта ўжо паасобныя выпадкі, якая тады няволя пагражае нам. Мае дарагія, няволяў у жыцці чалавека можа быць вельмі шмат. Пра многія з іх мы неаднойчы чулі. Мы іх найчасцей называем якімісьці залежненнямі. Узалежнены чалавек. Тое, што, напэўна, найбліжэйшае ў нашым свеце, гэта алкаголь, наркотыкі. Сёння з'яўляецца шмат новых, сучасных формаў залежнення. Залежнення, праўда, ад гаджетаў, залежнення ад інтэрнэту, ад сацыяльных сетак, ад месенджераў. Вялікая колькасць залежнення ад чужой думкі, таму што чалавек будуе сваё жыццё, напрыклад, выключна, гледзячы, праўда, на знешнюю адзнаку, якую ставяць якіясьці рандомныя людзі, праўда. Тое, што мы фактычна называем лайкамі, праўда. Налайкалі – добра, не налайкалі – трагедыя. Вось. І гэта залежненне чалавек не можа пераадолець гэта ў сабе. Але, мае дарагія, пра адну яшчэ з формаў залежнення таксама трэба было б сказаць, гэта, напэўна, адна з такіх мацнейшых формаў залежнення, гэта залежнення ад уласнага эга. Гэта той момант, калі чалавек паверыў, што ён разумнейшы за Бога. Той момант, калі яго фактычна немагчыма ні ў чым пераканаць ужо. Той момант, калі ён фактычна вырашае, што ён можа лепей парадзіць у гэтым жыцці, чым прапануе Бог. Калі мы ўзгадаем, можа, хто быў у нядзелю на першай ці на другой імшы святой, гэты ксёндз біскуп казаў менавіта пра тое, што аддзяліць чалавека ад Бога можа толькі сам чалавек. Вось гэта гдзесьці тая думка. Чамусьці яшчэ тут прыходзіць да галавы, ёсць такія, не ведаю, чулі ці не чулі, павінны чуць, напэўна, былі грахі супраць Духа Святога. Ці чулі пра такія грахі? І чым яны, гэтыя грахі, такія прыкметныя? Яны не прабачаюцца. Так менавіта так Святое Пісанне кажа, што грахі супраць Духа Святога не будуць прабачаны. Але чаму? Мае дарагія, калі мы зазірнем, то логіка гэтага граху менавіта ў тым, што чалавек сам не дазваляе гэтаму прабачэнню здзейсніцца. Чалавек сам пазбаўляе сябе, таму што гдзесьці ў якісьці момант ён трапіў у гэтую залежнасць, калі ён пачаў думаць, што ён разумнейшы за Бога. Мае дарагія, немагчыма пераканаць чалавека да чаго-кольвек, калі ён не мае да гэтага добрай волі, калі ён не хоча слухаць. І вось гэта форма залежнення. Калі ён думае так, як ён хоча думаць. І гэта зрадні наркаманіі, зрадні алкагалізму. Таму што, заўважце, жыццё алкаголіка, яно кружыць вакол выпіўкі. Ён не можа пра гэта не думаць. Ён думае іншымі катэгорыямі. Ён не дазваляе нікому пераканаць яго, што можна жыць іначай. Мае дарагія, падобнае можа адбывацца з чалавекам, калі чалавек у гэтым жыцці пераканаўся, што ён мудрэйшы за Бога. Ён найлепш за ўсё ведае. І гэта адна з такіх найвялікшых формаў залежнення. Заўважце, які сёння рэфрэн рэспансарыйнага псальма. Навучы мяне, Божа, тваім пастановам. Навучы мяне, Божа, думаць тваімі катэгорыямі. Навучы мяне, Божа, глядзець на гэты свет так, як ты глядзіш. Навучы мяне разважаць так, як ты разважаеш.
Навучы мяне перамагаць маё ўласнае эго. Навучы мяне вызваляцца з таго, што мяне зневаляе. І, мае дарагія, вяртаючыся да нашага першага чытання, Бог кажа, па прыкладу цара Навуходаназора, кажа, якая б вялікая і магутная імперыя не была, якое б вялікае і магутнае зневаленне не было ў тваім жыцці, Бог патрафіць гэта ўсё вырашыць. Бог патрафіць вывесці цябе з гэтай неволі. Бог патрафіць цябе вызваліць з твайго рабства, у якое ты папаў. Але Ён хоча, каб мы Яму паверылі, каб мы Яму даверыліся. І вось вельмі часта мы маем гэты парадокс. Найскладанейшае чалавеку гэта паверыць і даверыцца. Найскладанейшае пераканаць самого сябе, што нехта можа лепей ведаць, што так, як прапануе Бог, будзе лепш для майго жыцця. Найскладаней паверыць у гэта і зрабіць які-кольвек першы крок. Таму, мае дарагія, няхай сённяшняя малітва будзе малітваю аб даверы да Бога, каб мы навучыліся менавіта давяраць Яму сваё жыццё, каб у складаных сітуацыях нашага жыцця, калі мы трапляем у палон, калі знішчана нашая воля, калі штосьці альбо хтосьці пануе нада мной так, што фактычна не дазваляе мне карыстацца нават сваёй волей, альбо нам толькі здаецца, што мы так карыстаемся, навучыцца ў гэтыя моманты давяраць Богу. Можа, нават слепа, нелагічна, паводле нашага разумення. Ідучы за сваёй верай, веруючы, што Бог любіць кожнага з нас, і Бог патрафіць з кожнай складанай сітуацыі мяне вывесці туды, дзе павінны ісці мае крокі, туды, дзе гэтыя крокі будуць мяне весці да вечнага збаўлення і да сапраўднай радасці. Амен. Праз Езуса Хрыста, які клапоціцца пра хлеб штодзённы для кожнага чалавека, узнясём да Бога айца нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён заспакойваў прагу Божага Слова ў сённяшнім свеце. Цябе просім. Молімся за галадаючых, каб знайшліся людзі, якія паспяшаюцца да іх з дапамогай. Цябе просім. Молімся аб руплівасці для святароў, якія нясуць людзям Божае Слова і насычаюць хлебам жыцця. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, каб яны ўдзельнічалі ў нябеснай гасціне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі сённяшняй святой імшы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы дзяліліся Божым Словам з бліжнімі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны міласэрны Божа, ласкава прымі нашыя пакорныя просьбы, каб мы маглі цешыцца багаццем Тваіх дароў праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Твоё сэрца заўсёды адкрыта, з яго льецца святая любоў. Спасылаеш сваю міласэрнасць і чакаеш мяне зноў і зноў. Езу, давяраю табе, Езу, давяраю табе, Езу, давяраю табе, всё жыццё давяраю табе. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго,
а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Міласэрны Боже, з ласкі Тваёй свяці гэтыя дары, якія мы прыносім Табе як духоўную ахвяру, і ўчыні, каб мы сталі для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі, І з духам Тваім угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты пра свайго ўмілаванага Сына Слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне. Праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі вяшчаем Тваю хвалу, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасана на вышынях, благословены той, хто приходить у ім'я Пана. Хасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі. Таму асмельваемся казаць:
Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збаў нас от злога. Просим Тебе, Пане, збаў нас от усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Твоей, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просим, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волей адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Пан опора наша, свету валадар, сёння верных слугам ён приносить дар. Бог схованы в хлебе, отдае себе, грешникам збавление, милости дае. Хлеб и вино с Богом лучать нас. Хлеб и вино с Богом лучать нас. У святоях вяры скрытый Бог живый, лечить души даром тела и крови. З гости сиходить Божае святло. У сапраўдным хлебе вечное жыццё. Хлеб и вино с Богом лучать нас. Хлеб и вино с Богом лучать нас. Мой Господ пастир добрий, мне усяго доволі, на
водаў свежых мяне водзіць. Мой Господ пастыр добры, мне усяго даволі. На нівах зялёных пасвіць ён, да водаў свежых мяне водзіць. Молимся. Боже наш Ойче, отуляй неспынною опекою всіх, кого Ты аднаўляеш нябесным сакраментам. Не адмаўляй ім сваёй дапамозе і ўчыні годнымі вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу, што за гэты дзень зрабілі. Перагледзь наш Божа мілы, умацуй святыя чыны і прабач усе правіны. Калі дрема супакоіць і во сне дай быць з Табою, пашлі телу обновление, а сумленню очищение. Безупинно Твое вока бачить близко и далеко. Ласки, хто Твоей чакає, тим дається моц святая. Барани нас от напасти, прогони пустые страсти. Под своею ми опекой верный сторож человека. Под своею ми опекой верный сторож человека. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятіший